Гэта пара, з вами Евген Волошин. Мне здаецца, што беларусам трэба рыхтавацца да сур'ёзнай дынамікі, многае залежыць, ці здатная Расія на такую сур'ёзную вайсковую эскалацыю, там вось гэты наступ, які яны плануюць па ўкраіне на травень-чэрвень. Таксама многае залежыць ад захада, ці прымуць яны стратэгічнае рашэнне все руйнаваць пуцінскі рэжым. Будзе канферэнцыя ў чэрвені ў Швейцарыі. Магчыма, это вот такі першы сур'ёзны крок, пачатак гэтага працэсу. Ну і ці магчымы варыянт з замарозкай вайны ва ўкраіне. Самае цікавае, што які б не быў рэалізаваны сцэнар, што б не сыграла, амаль што все варыянты такія, што для Лукашэнкі это можа стаць фініта ля камеда і прытым рукамі ягоных жа сілавікоў. Хорошы для нас варыянт быў бы, калі б на канферэнцыі ў Швейцарыі ў чэрвені, дзе збярэцца больш за 100 краін, было прынятае стратэгічнае рашэнне все біць па пуцінскаму рэжыму, саслабляць яго, дабівацца паразы Расіі ў вайне ва ўкраіне. Все магчымасці для гэтага ёсць. Захад, у прынцыпе, са сваімі кампрамісамі і нерашучасцю дагуляўся. Пазіцыя захада саслабленая. Сітуацыя для захада досыць такая, можа скласціся небяспечная, стратэгія гэта разумеюць. І варыянт вырашыць праблему ёсць. Вось, калі ласка, Украіна, яе тэрыторыя, прадастаўляйце далёкабойныя ракеты, самалёты, можа быць, нават вайскоўцы НАТО на тэрыторыі Украіны. Чаму бы не? Это быў бы для нас добры варыянт. Это значыцца падзенне рэжыма Лукашэнкі, дэмакратызацыя ў Беларусі. Это добра. Другі варыянт, што все-таки Расія здатная на вайсковую эскалацыю, мы это даведаемся ўжо праз некалькі месяцаў. Яны ж там рыхтуюць маштабны наступ на Украіну. Ну, вайсковыя эксперты кажуць, што нічога ў іх падчас гэтага наступу не атрымаецца, запасу трываласці няма. Ну, а што тычыцца правакацыі, патух, там, адсекчы Балтыю ад заходняй цывілізацыі, максімум это могуць быць вайсковыя правакацыі. У Беларусі падрыхтаваныя падраздзяленні спецназа, дыверсійныя, штурмавыя. І, ну, это будзе таксама зноў-такі азначаць такая спроба, такая эскалацыя рукамі беларусаў. Это для рэжыма Лукашэнкі канец, дагуляецца, тады ўжо на захадзе зразумеюць, што трэба заканчваць з Лукашэнкам. Як мінімум для яго, чым ён можа аддзелацца, што проста усе магчымасці экспарту на захад, так, яны будуць проста абрэзаныя. І, ну, это азначае абрынанне беларускай эканомікі, поўная залежнасць ад Расіі. І расейцам, дарэчы, Лукашэнка таксама будзе не патрэбны. Это таксама варыянт вельмі паганы. Вось чаму Лукашэнка так упіраецца супраць удзелу ў вайсковых гісторыях па поўнай праграме. Трэці варыянт, таксама яго трэба разглядаць, што все-таки даб'юцца расейцы замарозкі вайны ва ўкраіне, што все-таки захад зробіць чарговую памылку. Вот зараз Лаўроў там шмат расказвае, што прыгадвае нейкія там стамбульскія угоды ў пачатку вось гэтай актыўнай фазы вайны ва ўкраіне. Яны хочуць замарозку. Ну і на захадзе ж разумеюць, што эта замарозка доўга не працягнецца, Расія будзе аднаўляцца і далей спрабаваць даціснуць Украіну. А калі не, калі все-таки атрымаецца замарозіць вайну на працяглы тэрмін, зноў-такі для Лукашэнкі это пагібельна. Што зробяць расейцы? Расейцы скажуць унутранай аўдыторыі: глядзіце, прабілі сухапутны калідор у Крым, перамаглі, і Беларусь вярнулася, значыцца, ў лона расійскай імперыі. Лукашэнка ўжо будзе ім не патрэбны. І складзецца сітуацыя, што, ну, яго проста ліквідуюць. Так? Падстрахоўвайся, не падстрахоўвайся. З Лукашэнкам разбяруцца. Дык вось хто стане выканаўцам, так? Хто будзе з ім разбірацца, хто можа яго проста ліквідзіраваць. Пра гэта мы размаўлялі з аналітыкам Сергеем Бульбам падчас эфіру на рацыі. Цікавая сітуацыя, што ў 2020 годзе, будучы аслабленым, Лукашенко взяў пад крыло так званых рашучых генералаў, ці то сам, ці то это ўжо спадача Расіі. Ну, гэтыя генералы яму воткнуць нож у спіну. Паслухайце. Сергей, давай пробяжимся по таких галоўных персоналиях. Ну, особо нумар адзін, я так разумею, Вальфович, кіраўнік Рады бяспекі. Там кляма няма дзе ставіць. Калі, напрыклад, беларускія афіцеры мне яшчэ 2 гады таму гаварылі: да калі што, да Лукашенка здыме это Вальфовича, і ўсё, і не зможа ён ні на што ўплываць, то год таму я ўжо чуў, што Лукашенка не можа зняць Вальфовича. Вот табе і ўсё, ну. То хто кіруе в этой дзяржаве? Вот мы падымаем пытанне, да, ці ёсць, ці Лукашенко сапраўды
Да, можна разглядаць, што па лініі МЗС, а МЗС як бы так яго слухаецца, а калі не слухаецца яго муз, то што? Напрыклад, у глыбіні муз заўсёды хадзіла у кулуарах такая інфармацыя пра тое, што не міністр, не намеснікі, не абласныя кіраўнікі іх намеснікі без згоды Масквы не прызначаліся. І праўда, это неправда, но... Але ж гледзячы на тым, што вот муз заўсёды робіць усё наадварот, каб сарваць тое, што робіць МЗС для захада, муз робіць усё для ўсхода. А Лукашенко на месца паставіць не можа. А Лукашенко на месца паставіць не можа. То ўсё ж такі тады падобна, што рэальная эта інфармацыя, да? Про тое, што кіраўніцтва МУС і абласных абласцей прызначаецца Масквой. Партнёр Вальфовіча Мікалай Карпенкоў, кіраўнік унутраных войскаў, вось гэтыя вагнераўцы, гэтыя атрады штурмавікоў, паводле адкрытых крыніц там 3000 гэтых людзей, вось якраз для спецаперацыі і ліквідацыі Лукашэнкі. Но я чуў версію такую, што насамрэч Карпенкоў свой час пераканаў Лукашэнку, што вот я лаяльны абсалютна, адданы вам. Як ты лічыш, небяспечны чалавек для Лукашэнкі? Конечно, небяспечна. І я здзіўляўся, куды глядзіце КДБ і ўсе астатнія. Відавочна, што рыхтуецца ў іх адносам атрад штурмавікоў ударны кулак. Якраз той ударны кулак, які, вот я кажу, Лукашенко можа толькі з тэлеграм-каналаў даведацца, што яны ўжо дзе-небудзь па дарозе на Вільню. Но я думаю, что другая функция, калі это не провокация с диверсантами все-таки на Вільню, это рызыкоўны вельмі сцэнар, там рыхтуюцца. У мяне выходзіла інтэрв'ю з экс-функцыянерам НАТО, вайсковым аналітыкам Аўрымасам Навісам, і ён кажа, што вельмі рызыкоўна для Кремля все-таки арганізоўваць такую правакацыю з дыверсантамі. Ну, калі будуць ужываць 5-й артыкул НАТО, то это вялікія праблемы для Кремля. Кремль боится, а вось якраз таки скарыстаць этих штурмавікоў, каб правесці аперацыю по Лукашенку, мне здаецца ідэальны варыянт. Штурм замкаміна? Нешта такого кшталту. Было ўсяго каля 900 чалавек, то 3000 это больш, чым. Ты лічыш, што МУС у поўным складзе на Кремль працуюць? Кубракоў, то бок ён не чалавек Лукашэнкі. Ну, вот мы с тобой толькі што абмяркоўвалі факты, а ўсе астатнія домыслы, ну, яны ж мусяць грунтавацца аб аперацыі ўсё ж такі на дзеянні, а не на словы. На словах, да, яны быццам бы, да. Вот ты чамусьці узгадваеш таксама, што планавалася амністыя, якая вот захаду пакажа, што у нас адлігла. Кім яна планавалася, калі раптам Кубракоў заяўляе, што это самае, што палітычных мы не бачым раскаяння, мы іх не будзем выпускаць. Дык хто это вырашае? Аўтарытарны Лукашенко, які нам заяўляе, што інагда не да законов, ну, то хто краінай кіруе? До 20-го года уявіць нават нельга было, каб нейкі Кубракоў там мог нешта там Лукашенко указваць і даваць такого кшталту каментары. А сёння, на жаль, вот для Лукашэнкі сітуацыя менавіта такая. Ну вось гэтыя кансультанты прыхадні ў Беларусь, Зураев, экс-камандзір Алмаза, Караев, экс-міністр унутраных справаў. Як ты думаеш, яны на баку Крамля працуюць? Слухай, ну я спробаваў это самае гаварыць з былымі падначаленымі Зураева. Калі вот глядзі по Карпенкову, ну, стаўленне да Карпенкова, ну так сабе, калі шчыра. Не вельмі яго паважаюць хлопцы, тыя ж былыя спецназаўцы, да. А вот до Зураева іншае стаўленне. Зураев это асоба у іхнім разуменні. І прычым калі я запытваюся, это самае, дык што, это чыста маскоўская гульня, а вот тут вот хлопцы, як бы так, хто хаця б троху схільны да аналіза і разумення, не гавораць, не, ён здольны на самастойную гульню. От так. Хоць і прыхадзень. Но вядомыя кансультанты расейцаў, это экс-міністр унутраных справаў Навумаў, і я так разумею, што магчыма нават Сівакоў, экс-міністр унутраных справаў, датычны да вот этих эскадронаў смерці. Як думаеш, яны сёння іграюць нейкую сур'ёзную ролю, прынамсі ў стратэгічных кансультацыях наконт паслаблення Лукашэнкі? Ну, з гэтымі атрадамі яны былі задзейнічаны абодва. Пры фармаванні гэтых карпенкоўскіх атрадаў, да, 2 міністра былых былі задзейнічаны, да. Шеф КДБ Іван Церцель. Здаецца, абсалютна пракрэмлёўская асоба, там НКУС, вот это сталінісцкія традыцыі, апантаны сталініст, але ёсць адзін нюанс. Церцель паляк. І вось мы ж зараз на памежнай тэрыторыі знаходзімся, польска-беларускай.
Церцель нарадзіўся ў прывалках на самай мяжы у каталіцкай сям'і. Ягоны дзед нават быў у арміі краёвай, быў забіты. Вот мне цікава, як Церцель глядзеў на это знішэнне могілак арміі краёвай. Яму там нічога там не свярбела, калі это все адбывалася. Ён паляк, а сталіністы ненавідзяць палякаў. Я думаю, што калі зменіцца канфігурацыя Церцеля толькі таму, што ён паляк, Янек Тертель, тут, дарэчы, ягоныя землякі там нават з гонарам пра это сёння кажуць, што это наш Янек Тертель, паляк. Як ты лічыш, ён на Крэмль працуе ці все-таки таксама здольны на самастойную гульню? Тут некая самастойная клановая гульня ідзе. Я не думаю, что это самое, что это гульня я не бачу у беларускай сітуацыі увогуле, я не бачу ніводнага рэальнага дзяржаўніка. Я уже сказаў, что Лукашенко з ягоным сялянскім мозгам, як бы там ни было, пры ўсёй этой інтуіцыі, яго ўсё, ён не дзяржаўнік. Вот я кажу, украсці это золото, пакласці пад сраку, каб не украли, вот это ягонае разуменне, все. Ён не стварыў за 25 гадоў, вот я б, напрыклад, стварыў такую нацыю, што, моноліт, з ідэалогіяй зусім, но. А тут што? Нічого не зроблена, ўсё наадварот, усё разбурана, і што? Церцель, да, як бы так, яшчэ цікавы момант, аказваецца, мамка ягоная была ў Саюзе палякаў. І да, як ён глядзеў, але ж это самае, я зважаў заўсёды на рэакцыю Масквы. Масква заўсёды адсочвала вельмі пільна МУС, Міністэрства ўнутраных спраў. А яна не адсочвала ні КДБ, ні Міністэрства абароны. Яны былі ўпэўнены, што гэтыя людзі ніякага супраціву, вот пры раскладзе як крымскі сцэнар, што яны якраз супраціву не акажуць. Датычна паўнаты ўлады Лукашэнкі ў Беларусі тут сапраўды сур'ёзныя сумневы. Ужо было мінімум 2 спробы, зараз намячаецца 3, распачаць гандаль палітвязнямі. Былі падрыхтаваныя адпаведныя законы. В апошні момант нехта ўсё гэта зрываў. Хоць Лукашенко анансаваў, што будзе там ці ягоныя прапагандысты. В апошні момант это зрывалася. То бок ёсць сілы, якія могуць прымаць падобныя рашэнні. Лукашенко гаворыць пра Польшу, што нам это не ворагі, што трэба там адносіны наладжваць туды-сюды. А іншыя сілы, сілавікі пачынаюць там руйнаваць могілкі арміі краёвай, там знішчаць польскія школы, курсы польскай мовы. Пра што это сведчыць? Пра то, што паўнаты ўлады ў Беларусі у Лукашэнкі ўжо няма. Тым не менш, Лукашенко кантралюе ЦВК, Цэнтральную выбарчую камісію. У выпадку нейкіх выбараў все адно там все арганізуюць пад Лукашэнку. І што ты тут зробіш? То бок все адно, як бы з Лукашэнкам, расейцам не так проста разабрацца, каб вось, дзякуючы выбарам, там, якія ўжо, дарэчы, адносна хутка, магчыма, менш чым праз год, прэзідэнцкія выбары ў Беларусі. І все адно застаецца адзін варыянт, это вот сілавікі, нібыта лукашэнкаўцы, насамрэч, якія працуюць на Крэмль, якія будуць з ім разбірацца, тут як бы выбар вельмі просты. А беларусам трэба задумацца пра тое, што, я думаю, мала хто хоча апынуцца у складзе Расіі, так, і, это просто ніякіх перспектываў у будучыні, это знішчэнне Беларусі, беларушчыны, да нас будуць ставіцца абсалютна як да халопаў. Из этой ситуации трэба выруліваць, таму што без вайны поўнамаштабнай Беларусі нанесеныя, я б сказаў, жудасныя страты, калі глядзець стратэгічна на будучыню, увогуле незразумела, з кім будаваць краіну. У які бок бы яна не глядзела, была б яна ў сферы ўплыву Расіі ці не была. Вялікія праблемы з насельніцтвам. Не проста так падымаецца лямант, датычна не хапае спецыялістаў у Беларусі, асабліва па-за Менскам. Тэрыторыя вялікая, людзей мала. Дык вось, Сергей Бульба кажа, што мае інсайды пра жудасную, агромістую лічбу людзей, якія насамрэч ужо выехалі з Беларусі без паўнамаштабнай вайны. Зараз, глядзі, зараз в Беларусі Лукашенко даў каманду КДБ і ОАС падлічыць, колькі ўсё ж такі народу ўнутры Беларусі. И с издивлением яны высветлили, что, оказывается, с Беларуси съехало больше 1 миллион народу. А адкуль гэтая інфармацыя, Сергей? Это нейкі такі інсайт, таму што фігуруе лічба там 300 000 плюс. Каб прама 1 мільён, это я нідзе гэтага не змог знайсці. Это
кулуарнае, это ўсё кулуарнае, это тое, што абмяркоўваецца сярод это самае вацаўцаў, сярод камітэтчыкаў абмяркоўваецца. І прычым пагаворы, што Лукашенко быў вельмі здзіўлены, пачуўшы этой лічбу. А яны прабівалі менавіта па білінгу, па плацежных картках, яны паглядзелі, сабралі ўсю інфармацыю, што дуже багата беларусаў проста з'ехала пасля 20-го года, разумееш? Дуже багато, это вельми мягко сказано. А что тычыцца УАЦа, это ж такая была структура под Віктором Лукашенком. Як ты лічыш, Віктор Лукашенко, ён увогуле нешта там робіць, ён жа ўжо абсалютна як бы выглядае неўплывовым чалавекам. Збіты лётчык ён ці яшчэ можа нейкую гульню сыграць? Ну, слухай, збіты, не збіты, а ён падымаўся кудысьці? І ён проста на аэрадроме так і прастаяў? Ну, ён все-таки быў на месцы Вальфовіча, так? Кіраўнік Рады бяспекі. Сур'ёзная пасада. Ну да, под яго узгадаем, под яго, каб зачысціць ад шэйманаўская клана, тады зрабілі гэты выбух пакетика з гайкамі на Дзень незалежнасці, калі это дактыласкапію ўсяго мужчынскае насельніцтва правялі, і клан Шэймана адхілілі, таму што шэйманаўскія генералы Віктора Лукашенко сур'ёз не ўспрымалі. І што далей? То бок ніяк не дзяржаўнік, як ніхто, ён, ну вот, я так разумею, ён не асабліва хоча нават быць і публічным. Вот, грошы накралі, вот это адзінае, што іх цікавіць, як гэтыя грошы зараз это самае ўпільнаваць, каб у іх не забралі. Всё. Ну і праверыць гэтую лічбу, мільён людзей з'ехала ці не мільён, это вельмі праблематычна, але скажу вам, што я жыву ў Польшчы, ну найчасцей знаходжуся так і ў доме, дзе здымаю кватэру, жыве больш за 100 беларусаў. Праблема нават вывучыць польскую мову. І хто з'язджаў? З'язджалі ж не пенсіянеры, з'язджалі маладыя з дзецьмі, заможныя людзі з'язджалі. Напрыклад, супрацоўнікі сектара ІКТ, айцішнікі, амаль што ў поўным складзе. Бізнесоўцы з'язджалі для таго, каб іх проста не абскублі. Ну вось такая аб'ектыўная сітуацыя, і это, канешне, пагаршае перспектывы Беларусі. Што тычыцца Лукашэнкі, што все-таки будуць магчымасці на сур'ёзныя перамены ў Беларусі, ну глядзіце, варыянт вайны сённяшні для яго выгадны, это залатая жыла, варыянт з фейкавай замарозкай на пару гадоў, это таксама для яго ў прынцыпе выгадны варыянт. Усе астатнія варыянты для Лукашэнкі проста пагібельныя, і на нашых вачах ён набліжаецца да фіналу сваёй палітычнай кар'еры. Я вам скажу, што перспектыва вайны беларусаў з Расіяй не такія ўжо і далёкія.